Вітаю, мой дарагі сябра. Сядай зручна і адкінь усе свае клопаты і турботы. Колькі хвілін прысвяці сабе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Зрабі спакойны глыбокі ўдых і павольны выдых. Адпускай усе думкі, эмоцыі. Проста дыхай, проста пражывай гэты момант. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі-глыбокі ўдых. Спакойна, павольна выдыхні. Адчуй, як цёплае паветра напаўняе цябе, разыходзіцца пяшчотнай хваляй па ўсім целе, ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на руках і нагах. Адчуй, як разам з выдыхам з твайго цела сыходзяць напружанне і стома. Адпускай са сваёй галавы усе думкі, клопаты, турботы. Выдыхай, адпускай. Новы глыбокі ўдых, і паветра запаўняе тваю галаву. Яна стае свабоднай, бязважкай. Мітусня ў ёй прыпыняецца. Твой розум стае спакойным і чыстым, быццам глыбокае лясное возера. Яшчэ адзін удых. Лёгкасць і супакаенне разліваюцца па тваім твары, расслабляюцца лоб, павекі, скулы, шчокі, крылы носа. Расслабленне цёплай мядовай хваляй сцякае на твае вусны, сківіцы, падбароддзе. Твой твар цалкам расслаблены. А цёплая цягучая хваля мёдам сцякае на тваю шыю. З лёгкім павольным выдыхам з тваёй шыі сыходзяць усе заціснутасці і напружанне. Яна стае гнуткай, пластычнай. Яшчэ адзін удых, і твая шыя цалкам расслабленая. Цёплая хваля пяшчоты перацякае на твае плечы, змывае з іх увесь цяжар, усе клопаты. Табе стае лёгка і свабодна, быццам за спінай разгарнуліся моцныя крылы. Спускайся сваёй увагай яшчэ ніжэй. Хваля супакаення запаўняе твае грудзі. Глыбокі ўдых, і разам з выдыхам з грудзей сыходзяць стома і заціснутасці. Твае грудзі вызваляюцца ад усіх клопатаў і напружання. Новы глыбокі ўдых на поўныя грудзі. На выдыху адпусці усе нявыказаныя крыўды, непражытыя хваляванні, усе страхі і турботы. Выдыхай, отпускай. Цяпер ты дыхаеш на поўніцу, лёгка і вольна. А хваля цяпла і спакою ахінае тваю спіну, расцякаецца па ёй, змываючы ўсё напружанне. Табе хораша і утульна, бяспечна і спакойна. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Далей мядовая хваля пяшчоты разыходзіцца ад грудзей па ўсім тваім целе. Адчуй, як яна сцякае па руках, ад плячэй да кончыкаў пальцаў, забіраючы з сабой напружанне і стому. Твае рукі цалкам расслабленыя. Ад самага сэрца гэтыя цяпло і расслабленне разыходзяцца далей. Яны спускаюцца да твайго жывата. Удых, і твой жывот напаўняецца цёплым паветрам, расслабляецца, стае мяккім. Усе вантробы супакойваюцца, напаўняюцца лёгкасцю і цяплом. З наступным удыхам перамясці сваю увагу на паясніцу. Адчуй, як пяшчотная хваля Цяпла і лёгкасці затапляе тваю паясніцу. На выдыху адтуль сыходзіць усё напружанне. Паясніца расслабляецца. Цяпер твая спіна цалкам расслабленая. А цёплая пяшчотная хваля сцякае ніжэй, ахінае твае клубы, змываючы увесь сорам і пачуццё віны, усю стому і напружанне. Адчуй, як лёгка, утульна і спакойна табе зараз. Тут і цяпер існуеш толькі ты. А хваля цяпла рушыць далей. Яна ахінае твае калені, сцякае па лытках да самых стопаў. За ёй па тваіх нагах разыходзяцца лёгкасць і расслабленне. Уся стома, усё напружанне сыходзяць. Цяпло і спакой расцякаюцца па тваіх ступнях, ад пятак да кончыкаў пальцаў. Твае ногі цалкам расслабленыя. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У мужчын гэта сонечнае спляценне. У жанчын ніз жывата. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіходкую кропельку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі на далоні сваю зіходкую кропельку. Разгледзь яе ўважліва, якой яна формы, якога колеру, якога памеру. Уважліва прыглядайся да сваёй кропелькі. Адчуй, як яна пульсуе жывым цяплом на тваіх далонях. Убач, як яна расце, наліваецца святлом і колерам. І вось на тваіх далонях ляжыць духмяны яблык. Адчуй яго вагу на сваіх руках. Адчуй салодкі водар, якім твой яблык напаўняе паветра. Адчуй сонечную цеплыню, Якую дорыць яблык тваім далоням. Разгледзь яго уважліва. Якога колеру твой яблык? Чырвоны, залаціста-жоўты? А можа, ён зялёны ці рознакаляровы? Матавы ён ці бліскучы? Магчыма, ён настолькі спелы, што стаў паўпразрыстым, і праз яго ты можаш бачыць сонечныя промні. Палюбуйся гэтым падарункам прыроды. Адчуй усю яго прыгажосць, духмянасць. А зараз пакаштуй свой яблык. Адчуй усе адценні смаку, ад пяшчотна-салодкага да пікантнай кіслінкі. Мяккі і яскравы адначасова, гэта смак самога жыцця. Каштуй свой яблык і атрымлівай сапраўдную асалоду ад кожнага кавалачка, ад кожнай кропелькі духмянага соку. Няхай гэты смак напаўняе цябе радасцю і прагай жыцця, натхняе на новыя здзяйсненні і творчасць, абуджае пачуцці. І кожны раз, як адчуеш, што жыццё згубіла свой смак, стала шэрым і нецікавым, бяры ў далоні самы прыгожы, самы духмяны яблык і каштуй яго. Любуйся яго дасканаласцю, напаўняйся сонечным смакам, смакам самога жыцця. Зрабі глыбокі ўдых, адчуй усё сваё цела у прасторы і часе. Пацягніся, расправ кожную цягліцу. Усміхніся сабе і сусвету. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!